Всем прывітанне, мы ў жывым эфіры Еўрарадыё. Гэта праграма «Молаток» пра людзей, якія хочуць змяніць свет з нашай дапамогай і збіраюць на гэта грошы праз краўдфандынг. Сёння мы пагаворым пра такую штогадовую падзею, як Дзень волі. Апошнім часам на Дзень волі мы святкуем гадавіну Беларускай Народнай Рэспублікі, гадавіну яе абвяшчэння. Гэта не пратэсныя мітынгі апошнія 2 гады, гэта такія ўрачыстыя святочныя канцэрты з выступамі вядомых людзей. І каб зладзіць такі канцэрт, натуральна, трэба сабраць да халеры грошай. Нагадаю, 100-е ўгодкі БНР мы святкавалі побач з оперным тэатрам. На 101-е ўгодкі актывісту адправілі ў Гродна. Зараз БНР 102, 2020 год, 22 сакавіка, час і месца зараз удакладняецца, ды мы, у прынцыпе, не змаглі б яго анансаваць, пакуль дазволу на гэта мерапрыемства не далі беларускія чыноўнікі. І 25 тысяч рублёў, якія хочуць сабраць на тое, каб годна адзначыць гэтае мерапрыемства, яго арганізатары. У нашай студыі Ігар Барысаў, адзін з сябраў аргкамітэта. Прывітанне, Ігар. Прывітанне. Ну і першае абавязковае пытанне. 25 тысяч рублей, гэта да халеры. Другі раз я паўтараю гэтае слово, там, што ўражаны сумай, калі шчыра. На што вы збіраецеся патраціць гэтыя грошы? Ну, на самой справе сума-то і невялікая, тому што калі браць мінулыя гады, то мы можам казаць, што сумы-то і большыя былі на арганізацыю святкавання Дня волі, у тым ліку 2018 годзе. Ну, 2018 было 100-годдзя. 100-годдзя, натуральна, і гэта юбілей, гэта круглая дата, і таму такая увага была з боку беларусаў, не толькі і арганізацый разнастайных. Я думаю, што гэта святкаванне, яно стала вынікам кансэнсуса ў грамадстве, улады і дэмакратычным асяродку, і таму была дазволена пляцоўка каля опернага тэатра. Ну, так, у прынцыпе, я б хацеў толькі падкарэктаваць невялічкі момант, што ў 19 годзе не ўсе ў Гродна паехалі, нехта застаўся. Было 2 канцэрты, адзін дзень у Гродні і, наколькі памятаю, у кіеўскім скверы было другое мерапрыемства. Таму мы падлічылі, што мерапрыемства ў кіеўскім сквере нам абышлось прыкладна ў 17 тысяч рублёў. Гэта з улікам фактычна палову сумы складала сума аплаты паслугу міліцыі. Ну, мы ведаем таксама, што каля года мы спрабавалі абскарджваць гэтае рашэнне, аднак гэта нічога не атрымалось, таму сюды ўключілась і пеня, і судовыя выдаткі, але ўсё роўна, калі б мы аплацілі паслугі міліцыі своечасова, то сума была бы, усяго-то на 1500 меншая з таго, што я агучыў. То бок 17 тысяч мінус 1,5, недзе 15,5 тысяч. Чыстымі мы маем на увазе, што вот столькі абыходзіцца... Міліцыя, медыкі, хуткая дапамога, да? 17... Пажарныя. Увесь гэты абавязковы па законе аб масавых мерапрыемстваў абавязковае суправаджэнне. На самой справе камунальнікі і медыкі яны каштавалі не так-то шмат, 240 і 213 рублёў кожная служба, але пасля 2018 года, калі грамадства прадэманстравала, што для яе Дзень волі з'яўляецца сімвалам, святам, праявіла велізарную мабілізацыйную здольнасць. Мы ведаем, што па падліках арганізатараў колькасць удзельнікаў, якія прынялі удзел у гэтым мерапрыемстве, было 25 до 50 тысяч, што бок гэта вельмі ўнушальна. І мы ведаем, што не было ніякай афіцыйнай рэкламы з боку ўлады, то бок грамадству показала неверагодную мабілізацыйную здольнасць, і улада яна схамянулася, яна зразумела, што калі далей все так пойдзе па нарастаючы, то гэтыя ідэі Беларускай Народнай Рэспублікі, яны сапраўды апануюць грамадствам, яны створаць сваю канкурэнцыю. Таму яна ўвяла легендарную пастанову нумар 49, якую прыняў Саўмін, які ўвёў фактычна прэйскурант на паслугі міліцыі. Вот і асноўную колькасць выдаткаў цяпер складаюць паслугі міліцыі. Да 1000 чалавек гэта 150 базавых, больш 1000 чалавек гэта 250 базавых. Калі мы хочам правесці месца... 27 рублёў. Калі мы хочам правесці мерапрыемства не на тэрыторыі вызначаных 6 пляцовак на тэрыторыі горада Менска, то коэфіцыент 1,5.
Адпаведна, гэта становіцца яшчэ больш неўздымна, калі мы гаворым пра мерапрыемства колькасцю 1000 чалавек, і яно абыдзецца прыкладам 375 базовых толькі за паслугі міліцыі. Так можа ўсё ж такі лагічна тады праводзіць мерапрыемствы недзе ў вызначанай пляцоўцы? Ну, ўсё роўна тады будзе 250 альбо 125, альбо тады не слава. 150. І ад гэтага так? плацяжа ніяк не збегчы, да? Ну, я вярнусь у 2018 годзе, таму што тады быў створаны шырокі аргкамітэт па святкаванню стагоддзя Беларускай Народнай Рэспублікі. Туды ўвайшло шмат розных арганізацый, паважаных асобаў, людзей, і ўсё ж таки было прынята рашэнне, што змяніць фармат самога мерапрыемства з пратэснага на святочнае. Гэта было сапраўды вельмі важна, таму што яно тады рабіла гэту дату святам, не пратэстам. Так? І тады сам удзел у гэтым мерапрыемстве для звычайных людзей ён быў бы больш бяспечным. І гэта паказала 18-19 год, і спадзяюсь, гэта пакажа 2020 год, калі людзі прыходзяць, скажем, сем'ямі, з дзецьмі, увогуле выпадковыя людзі часам трапляюць на гэтае мерапрыемства. Яны бачаць десяткі, сотні сцягоў, яны бачаць, што это бяспечна, в прынцыпе, ёсць вось гэты драйв, движ, як кажуць, можна пачуць і убачыць ужывую апазіцыйных палітыкаў, а іншых вядомых, скажем, грамадзян. Таму, в прынцыпе, вот нават у 2019 годзе у Мінску самае масавае мерапрыемства, такое было арганізавана акцыя дэмакратычным супольнасцю, это можна казаць, што это быў дзень волі 2019 года. Па нашых падліках колькасць людзей, якія цягам дня там пракруцілись, каля 5000 чалавек, прыкладна па нашых ацэнках. І гэта неблага, у прынцыпе. Я мяркую, што так. Натуральна, вось я з гэтым згодны, што пратэставаць, выходзіць на вуліцы на пратэсныя акцыі ўсё ж такі не ўсе гатовыя, і зусім іншая справа святкаваць, праводзіць нармальны час, слухаць музыку, нешта там набываць сабе і гэтак далей. І ў такім фармаце мерапрыемства можа быць сапраўды масавым. А вось якое сёлета стаўленне да гэтага мерапрыемства у выканаўчых уладаў, у мінскіх уладаў? Бо мы ведаем, на якім фоне ўсё гэта адбываецца. Дзень волі як ніколі актуальны у гэтым годзе для Беларусі, таму што вось ўсё ніяк там ездзіць Лукашенко ў Расію не можа дамовіцца ні па нафце, ні па газе. Сёння ён выказаўся з нагоды таго, што адбываецца на беларускіх тэлеканалах, да? Што там няма амаль беларускага контента, уласнага контента, што там ён весь базуецца на, так бы мовіць, платформе расійскіх тэлеканалаў, і гэта незадавальняючая сітуацыя. А сэнс Дня волі, сэнс абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі — гэта фактычна суверэнітэт і незалежнасць. Так, можа, ёсць нейкі рух насустрач арганізатарам? Я б сказаў хутчэй, што у Александра Григорыча сваё паразуменне незалежнасці, ён ідзе да гэта, робіць свой шлях паралельна. Так? Магчыма, толькі ў некаторых этапах, у некаторыя перыяды, скарыстоўваючись, скажем, тымі рэчамі, якіх, скажем, не стае ў яго ідэалогіі. А мы бачым, што нават ідэалогія святкавання толькі Дня перамогі, яна ўжо упёрлася. Грамадству гэта ўжо ўсё не цікава. І таму, адпаведна, трэба пашыраць тэрыторыю, а за кошт чаго? Яе можна пашыраць толькі за кошт гісторыі, у глыбіню, і шукаць там, выводзіць нашыя карані. І тое, што контент, скажем, вось гэта расійскіх тэлеканалаў, вот ён, скажем, пераважае беларускіх, это ёсць сапраўды праблема інфармацыйнай бяспекі краіны, і пра такі крок казалі незалежныя эксперты яшчэ некалькі тыдняў таму, што якая будзе рэакцыя Лукашенка на тое, што не адбываецца паглыбленая інтэграцыя. Што некалькі тыдняў? Мы пра контент беларускіх тэлеканалаў, які там, я не ведаю, на траціну, а то і на 2/3 складаецца з расійскіх серыялаў. І не думайце, што серыялы гэта нешта бяскрыўднае. Там пра серыялы тая самая прапаганда ідзе ці то магутнай Расіі, а нават часам і Беларусі дастаецца такімі жартачкамі, паўжартачкамі, да? Вось. І заходняму свету, адпаведна, таксама даецца як гэта сказаць, ацэнка там негатыўная час ад часу. Так што не ўсё это бяскрыўна, ўсё это
працуе, а мы нават не заўважаем як. Так што з стаўленнем улады сёлета? Ну, тут адбываецца, можна сказаць, такая... Дазволіце яны хаця б гэтае мерапрыемства? Ну, станоўчы прагноз. Пытанне ляжыць у палітычнай плоскасці. Безумоўна. Таму што яшчэ не варта забываць, што не толькі інтэграцыя, так званая інтэграцыя з Расіяй, а яшчэ і дзень выбараў, это 2020 год, і фактычна палітычная кампанія прэзідэнцкая, яна ўжо вельмі хутка пачнецца. Яна ўжо давно ідзе. Фактычна яна ўжо ідзе, ўжо вылучаюцца так званыя, хто хоча прэтэндаваць на адзінага, ўжо падаюць дакументы, але адкінем вось гэты момант, таму што тэма крышку іншая. І для ўлады гэта будзе такая вот пытанне, што даць афіцыйны дазвол, гэта фактычна адчыніць дзверы тым людзям, якія прэтэндуюць на ўладу ўкраіны. Даць патэнцыйным кандыдатам выступіць перад людзьмі са сцэны з вялікай. Хай сабе гэта будзе і не пратэст, і не такі шаблон прамоваў, як у мінулым годзе быў, я маю на увазе, калі казаў Зміцер Дашкевіч, калі яго фактычна вывалаклі са сцэны. І гэта стала адной з падстаў, чаму мы своечасова плацілі. Таму што мы лічылі, што міліцыя аказала неякасна паслугі, бо яна павінна нас абараняць, а не вывалокваць людзей адтуль. Да. І вот такі нюанс як бы ёсць. У гэтым годзе 3 палітычныя партыі падалі заявку. На самой справе іх больш, проста вырашылі падаць заявку ад 3 палітычных арганізацый. Гэта Беларуская сацыял-дэмакратычная партыя «Грамада», гэта Беларуская партыя «Зялёная». Упершыню яны далучыліся да нашага супольнага аргкамітэта, і гэта «Рух за свабоду». Вот, 3 арганізацыі падалі заявку. Падалі заявку не на, это не ўведамленне, не на дазволенае месца, як гэта можна было, і, в прынцыпе, можна зрабіць на пазней, на перспектыве. Значит, падалі заявку, я не буду зараз называць месца, але гэта вельмі добрае тусовачнае месца ў горадзе Мінску. Скажу толькі число, бо яно ўжо раней было анансавана, так, 22 сакавіка. Чаму 22? Таму што гэта першая нядзеля перад мерапрыемствам. Это неделя. Да, потому что свободный день. Так, однозначно. І мы спадзяемся, што яно ўсё ж таки ўлада перадолее вось унутры сябе вось гэты дыскамфорт адносна гэтага. Яно паддорыць грамадзянам Беларусі свята і не разарвець традыцыю, якая звязвае нас 18-19 годам, што гэта не пратэст, гэта свята. Вот ёсць спадзеў на тое, што жаданне паказаць Расіі, што мы незалежныя, пераважыць жаданне ўсё ж такі не выпускаць гэтых палітычных лідараў апазіцыйных з нейкага падполля. Да, спадзеў ёсць. Мы хадзілі ў гарвыканкам, мы размаўлялі на гэтыя тэмы. Папярэдне мы прапаноўвалі ўключыць у план горада, у бюджэт, так, гэта мерапрыемства, маецца на ўвазе дзень волі на 2020 год. Прапаноўвалі нават 3 пляцоўкі, дзе можна яго арганізаваць. Гэта каля ратушы, каля палацу спорту і таксама каля опернага, бо месца ўжо намоленае, так скажем, 2018 годам. Вось. Але ўлада сказала, што не, все ж таки. І не. Ну, конечно, цэнтральная... На такім узроўні яны не пагадзіліся. І таму мы прапанавалі яшчэ адну пляцоўку. Яна, в прынцыпе, вельмі добрая. Там раней таксама праводзілись падобныя мерапрыемствы. І будзем чакаць, да чаго гэта прывядзе. Нагадаю, мы размаўляем пра крауд-кампанію, кампанію па зборы сродкаў на святкаванне 102 угодкаў БНР на Дзень волі 2020. Яна ёсць на сайце Мола-Мола. Спасылку вы можете знайсці на Еўрарадыё у анонсе да гэтага эфіра. Ну і, натуральна, нескладана знайсці яе, уласна кажучы, проста зайшоўшы на mola.by. Там я паглядзеў на гэтую кампанію. Там, напрыклад, ёсць шмат каментароў, што і адрознівае ад іншых кампаній на сайце Мола-Мола. Там шмат каментароў фармата «Жыве Беларусь», «Адсвяткуем годна» і гэтак далей. Ну, а пад іншымі кампаніямі, пад шматлікімі ўвогуле каментароў няма. Але ўсяго толькі 1470 рублёў вось на момант пачатку эфіру было сабрана Ну так, гэта 25 тысяч. Это фактично 6%. 6%. З аднаго боку час ёсць яшчэ, канешне, таму што зараз там пачатак лютага, да 22 сакавіка яшчэ больш за месяц, але з іншага боку я б ужо насцярожыўся і напружыўся на месцы
арганізатараў. Можа, ўсё ж такі нешта ідзе не так? Не, я думаю, все так. Пытанне ў тым, все залежыць, як бы мовіць, калі быў першы усплеск актыўнасці, то фактычна вось гэта сума яна з'явілася ўсяго за некалькі дзён. Вот самы буйны плацёж, які нам поступіў, гэта быў 500 рублёў. Там больш нельга заплаціць. Ну, можна некалькі разоў по 500 заплаціць. Можна некалькі разоў по 500 запомнім это. По 500, як кажуць, будзем удзячны, і пытанне значна хутчэй будзе закрыта. Але в асноўным плацяжы гэта 5, 20 рублёў. Вот такога ўзроўню, калі бы праглядзець. І калі паглядзець, што колькасць удзельнікаў, якія вот хадзіла і, я спадзяюсь, прыйдзе, так, то заплаціць, скажем, людзям, ну, просто ў знак салідарнасці, там, по 5, по 10 рублёў перавесці, то гэта, канешне, аблегчыла все наши вось гэтыя фінансавыя пакуты, таму што мы з гэтых грошай не бярэм сабе нічога абсалютна. Гэта все на грамадскіх пачатках, бо мы, як кажуць, ставім на кон імідж нашых арганізацый. Мы не камерцыйная арганізацыя, мы палітычныя, якія бярэм вот за аснову тыя ідэалы, да якіх яшчэ не рэалізаваны цалкам. Маецца на ўвазе ідэалы Беларускай Народнай Рэспублікі. І тое, што водгук у грамадства на іх ёсць, гэта факт. І тое, што станоўчыя каментары ёсць, гэта таксама факт. Я думаю, што па мере таго, як будуць разгортвацца падзеі, як, ну, будуць вядомыя адказы там ці адмовы, я спадзяюсь, гэта будзе дазвол, да, на мерапрыемства. Як толькі будзе вызначаны спіс гуртоў, якія будуць граць, да, як будзе гатова цалкам праграма, а, напрыклад, гурты, я спадзяюсь, мы ўжо канчаткова паслязаўтра канчатковы склад вызначым і зацвердзім, таму што перамовы ўжо праведзены з імі. Вось, я думаю, атрымаецца, ну, канчаткова пасля зацвярджэння вельмі добрыя калектывы, і таму я думаю, што гэта будзе таксама падагравацца, і людзі будуць дапамагаць сваім рублём. І нельга таксама забываць, што, напрыклад, частку сродкаў мы мінулы раз мы сабралі выключна на самім мітынгу-канцэрце. Так, гэта было таксама даволі значная, істотная сума, калі не памыляюсь, каля 4000 рублёў было абвешчана са сцэны. Вот. І гэта таксама паказвае, што, можа быць, камусьці цяжка дастаць свой смартфон альбо прывязаць картку да смартфона, каб зрабіць вось гэты плацёж. Ну, вось. Але тут і на месцы, як кажуць, людзі даставалі, ахвяравалі, і мы потым у скварчыну паглядзелі, колькі атрымалась, і гэта нам адразу фактычна дазволіла закрыць все выдаткі. Маецца на ўвазе аплаціць сцэну, разлічыцца з музыкамі. То бок, калі кампанія на мала-мала не дазбярэ нешта, мерапрыемства ўсё роўна будзе. Мерапрыемства ўсё роўна адбудзецца, скажем так, пляцоўка мола-мол, яна просто нам дапамагае мінізаваць вось гэтыя выдаткі. Таму што ў любым выпадку, нават пасля таго, як скончыўся збор сродкаў, ось заяўнікі мінулага года, той сумы, якая не даставала, яны са сваіх крыніц вымушаны былі шукаць частку на сплату вось гэтых паслуг міліцыі і кампенсаваць. У грамадства не звяртались да грамадства, таму што, ну, мы разумелі, што ліміт ён вычарпаны, то бок мерапрыемства прайшло, ты ўжо нічога не дапросішся. Грамадства больш... Мерапрыемства, якое ўжо прайшло. Так, это ўжо все. Это што было, ну, было і было, малайцы, дзякуй, чакаем в 2020 годзе. І таму такая вот ситуация атрымалась. Ну, я спадзяюсь, што зараз мы з гэтай сітуацыі выйдзем і ў значна лепшым стане, таму што калі лічыць, напрыклад, 2019 год і збор сродкаў, то мы тады сабралі праз карткі, калі не памыляюсь, такую ж суму, недзе 1500, але это было всяго-то за 7 ці 8 дзён, это было вельмі аператыўна зроблена. Таму спадзеў ёсць, і разлік быў акурат на тое, што чым раней мы пачнем, тым больш мы будзем бачыць, што мы можам зрабіць за гэтыя сродкі, як насыціць гэту праграму. Таму што ёсць абсалютна такія базавыя рэчы, якія мусяць быць. Далей гэта толькі павелічэнне якасці альбо тэрыторыі. Тым больш наваротаў, умоўна кажучы, драйвер, кілаватаў. І розных такіх прымочак, як любіць казаць. Ці ёсць нейкія думкі наконт таго, як можна прыцягнуць дадатковую увагу да збору сродкаў? Бо
Ну вось Ігор сказаў, што першыя дні, калі была абвешчаная кампанія, відаць, была нейкая хваля рэпостаў, як гэта заўжды здараецца, да? І людзі назбіралі там 1470 рублёў. Я спадзяюся, што падчас нашага эфіру, які таксама ёсць такім сродкам, да, павялічыцца, часам павялічваецца, часам не павялічваецца, але вось, ну, наш эфір гэта і ёсць такое невялікае мерапрыемства для того, каб прыцягнуць да гэтай крауд-кампаніі ўвагу, да? І мы ўдзячны Еўрарадыё за такую магчымасць і таксама пляцоўцы Мола-Мола за тое, што ёсць магчымасць дзе збіраць і ёсць тыя людзі, якія гатовы садзейнічаць інфармацыйна. Ну, а мы можам паўдзельнічаць у гэтым чыста інфармацыйна хаця б, да, прыцягнуць крыху увагі да вашай крауд-кампаніі. Але гэта эфір — это кропля ў моры, калі шчыра, трэба, ну, я не ведаю, неяк песціць гэтую крауд-кампанію, займацца ёю. Ну, ці ёсць які-небудзь чалавек спецыяльны? Так, чалавек ёсць. І ён нічого не робіць пакуль. Пакуль не робіць, таму што мы зараз будзем уваходзіць у наступную фазу. Гэта будзе фаза больш актыўная. Мы плануем таксама зрабіць, па-першае, праплаціць рэкламу ў сацыяльных сетках, каб гэта ўсё ж таки было, як кажуць, не выпадкова, што ты напаткаў, каб яна так крышачку навязліва, як кажуць, пераследавала, што вот ты не забыў, кажуць, 5 там, ці 10 рублёў пералічыць. Гэта першы момант. Другі момант, мы будзем спрабаваць прыцягнуць да гэтага музыкаў. Каб музыкі таксама, тыя, хто будуць граць на сцэне, яны таксама заклікалі дапамагаць фінансава, таму што, ну, мы ведаем, вядуцца перамовы, што могуць быць не толькі беларускія музыкі, але і госці. Так, і гэта таксама нас натхняе, што мы крышачку выйдзем, можа быць, выключна з такога беларускага фармату, да? Вот, пакуль інтрыгу не раскрываю, таму што, ну, ўсё ж таки варта, як кажуць, калегамі вырашаць, што ж за канчатковы склад будзе гэтых гуртоў. Вот, таму я думаю, што гэты этап, ён будзе спрыяць павелічэнню колькасці і будзе, думаю, не толькі 1470 рублёў. Мне здаецца, што у выпадку з такімі кампаніямі варта абавязкова працаваць з беларускай дыяспарай, з беларусамі замежжа, ну, таму што Ігор вось крыху раней, хвілін 5 таму сказаў, што большасць ахвяраванняў гэта 5 там рублёў, 20 рублёў. Ну, што такое 5 рублёў для, там, я не ведаю, настаўніцы, якая любіць беларускую мову, якая шануе Беларускую Народную Рэспубліку, але можа толькі 5 рублёў. Да? І што такое для людзей у свеце, ну, дзе за 5 рублёў, я не ведаю, кубачак кавы, можа, і не набудзеш. Кубачак да? кавы, ну, можа, набудзеш. Ну, в аэропорце дакладна не набудзеш. Ну, в аэропорце это воўля па-за межамі добра і зла. Да? Вось, але, ну, 2,5 там долары, ўсё ж такі гэта хутчэй нейкая дробязь. Ці ёсць нейкі план, вось як так, гэта таксама гэтых людзей, так, не ведаю. Натуральна, гэта таксама абмяркоўвалася, і ў бліжэйшы час гаманцы мы таксама будзеце спрабаваць зробім і будзем спрабаваць, таму што ёсць суполкі таксама разнастайныя у дыяспары, так, якія там, хтосьці казаў, што ў Штатах ёсць там суполкі, якія аб'ядноўваюць па некалькі тысяч беларусоў. Ну, то бок гэта тыя, хто там жывуць, там, напрыклад, у Каліфорніі там, ці у Нью-Йорку, яны там маюць свае суполкі, і дзіўна то, што яны там збіраюцца, прычым часам гэта вот медыйна не ўсплывае, а там прыходзіць вялікая колькасць людзей на тыя ж самае святкаванне Купалі ці іншых святаў. Скажам, пратэставаць нават там, за мяжой, гатовы таксама адзінкі, да, і гэта таксама смелыя, адважныя людзі, якія вот акрэсліваюць сваю пазіцыю. Але на больш культурніцкія мерапрыемствы там збіраюцца сотні, бывае, тысячы чалавек. І таксама гэта варта разумець, што яны, в прынцыпе, яны все нашы людзі. Яны таксама так хварэюць за Беларусь, за тое, што адбываецца. І проста яны павінны бачыць, што ёсць тыя, хто мае ў гэтым патрэбу, і мы ў мінулым годзе, і, в прынцыпе, ў гэтым годзе мы таксама дадзім публічную справаздачу за рэалізаваныя сродкі, мы нічога не хаваем. Вот. І каб, ну, усе бачылі, што гэта грамадская карысная справа, і гэта ствараючая справа, да, якая працуе на будучыню Беларусі, на умацаванне яе ось незалежнасці, на папулярызацыю тых каштоўнасцей, якія да канца не рэалізаваны. Я маю на ўвазе адзін з пастулатаў БНР, гэта дэмакратыя, дэмакратычная рэспубліка. І вось я спадзяюся, што гэта будзе адзін крок яшчэ ў будаўніцтве нашага сумеснага дома, які мы называем Беларусь. Ну,
наконт БНР гэта відавочна, таму што это Беларуская народная рэспубліка, а дэмас, ад якога і ўтваронае слова дэмакратыя, гэта і ёсць той самы народ. Дарэчы, у перакладзе яна, калі не памыляюся, яна называлася якраз такі Беларуская дэмакратычная рэспубліка. Цікава, у перакладзе з французскага. Ага. Той самы народ, той самы дэмас, які можа зараз паўдзельнічаць у святкаванні беларускай народнай угодкаў, абвяшчэння Беларускай народнай рэспублікі за месяц да таго і нават больш, ахвяраваўшы 5 рублёў, 10 рублёў, 20 рублёў, не ведаю колькі, на рахунак арганізатараў гэтага свята. Ну і такім чынам, я не ведаю, хаця б ананімна, хаця б так, але ўпісаць сваё імя ў гісторыю Беларускай народнай рэспублікі і ў гісторыю адзначэння гэтага свята. Ну што, яшчэ раз нагадаю. mola.by, кампанія па зборы сродкаў на святкаванне 102 угодкаў Беларускай народнай рэспублікі. Кампанія ў самым разгары, што, праўда, ахвяравана грошай пакуль не шмат. Спасылку вы знойдзеце на сайце Еўрарадыё, спасылку не складана знайсці на mola.by. Ігор, дзякую вам, што прыйшлі да нас і распавялі, па-першае, крыху дэталяў святкавання. Я так разумею, што 13 лютага мы будзем мець, прынамсі, пад канец гэтага тыдня мы будзем мець спіс музыкаў, якія будуць выступаць на БНР 102. Будуць яшчэ іншыя дэталі, некаторыя дэталі тут ужо падзяліўся з намі Ігар, што гэта будзе добрая пляцоўка, калі Мінгарвыканкам дазволіць. Калі не дазволіць, я так разумею, гэта будзе адна з 6 мы вырашым у працэсе, таму што час все роўна ёсць на прыняццё рашэння. Час яшчэ дазваляе. Так, і ўсё. І ўсё. І ўперад. Наперад ахвяруйце, калі ласка, свае грошы на гэтую добрую справу, падтрымлівайце незалежнасць Беларусі і такім чынам. Дзякуй. Дзякуй, Павел. Да пабачэння. Павел Свярдлоў працаваў пры мікрафоне. Пачуемся на Еўрарадыё.